Прывітанне, я Максим Жбанков, і тут мой новы праект «100 год Белкіно». Як заўжды, драйвова і суб'ектыўна. Пілім гісторыю на эпізоды, ладзім серыял нашага агульнага лёсу, але пра што кіно? Пра прыгоды беларускасці ў краіне спрадвечнага партызанства? Пра бурацінак ды карабасаў? Ці пра то, як з беларусаў рускіх рабілі ды не вырабілі? А вось пабачым. Першая тэма – кропкі адліку. Попс, пафас, прапаганда. Кіна няма. Адразу дамовімся, мая гульня, мае правілы. Правіла першае. Беларускасць твору вызначаецца не мовай, не геаграфіяй і не дзяржаўным інтарэсам. Белкіно перыядычна здараецца расійскамоўным, не сістэмным і не абавязкова пра беларус. Правіла другое. Беларускасць кіно вымяраецца тутэйшасцю. Гэта тое, што зроблена лакальнымі творцамі па лакальным матрыцам лакальнай свядомасці. Правіла трэцяе. Мой спіс суб'ектыўны. Кажу пра тое, што нахабна лічу істотным ахвота паспрачацца, дык калі ласачка, але толькі пасля прагляду. Пачнем спачатку. З сярэдзіны 20-х, калі ў савецкай Беларусі стартавала прамысловая вытворчасць фільму. Часы былі жорсткія, шалёныя ды цікавыя. Чырвоная ўлада нібыта перамагла, але ўпарта змагалася з іншароднымі элементамі. Пра светлае заўтра вяшчала новая культура і новае кіно. Была кіношка камерцыйная, зрабілася ідэя. Дык вось вам і «Happy Birthday Белкіно». Год 26-й Эрнест Хемінгуэй напісаў «Фіесту», Фрыц Ланг вырабіў фантастычны «Метропаліс», нарадзіліся рэжысэр Анджэй Вайда, рокмен Чак Беррі і секс-бомба Мерлін Монро, выбухнуў броненосец Пацёмкін Эйзенштейна, а яшчэ з'явілася першая стужка белгоскіно. Культурны гібрид з красамоўнай назвай «Прастытутка». Можна, канешне, узгадаць і амаль синхронна зробленую стужку Юрыя Старыча «Лесная быль», але менавіта «Прастытутка» першая трапіла ва ўсесаюзны пракат і выклікала грамадскі рэзананс. Чаму? Да вельмі проста. З аднаго боку скандальны выбар тэмы, з другога нараз цяжкага дзявочага лёсу мужчынскага харасменту, з трэцяга сапраўдная лекцыя з лічбамі і дыяграмамі. А яшчэ падвойны экшн, ліцэйскія аблавы і лыжныя вандроўкі. Да яшчэ на фоне маскоўскага Крамля плюс цітры ад славутага фармаліста Віктара Шклоўскага. Адзінай гісторыі няма. Тры сюжэты разгортваюцца адначасова і цягнуць гледача ў розныя бакі. Сацыяльны нараз, сыходзіць у школу вулічнага пікапу, уключаецца жорсткі раманс, далей карцінкі салодкага жыцця, адукацыйная паўза і рэпартаж з майстроўні, а напрыканцы сумнеўны хэпі-энд. Карацей, секс у вялікім горадзе плюс сацыялагічная апытанка. Рэчы амаль несумяшчальныя. Часам прыгожыя, часам карыкатурныя, дзяржаўнае кіно спрабуе застацца глядацкім і адначасова гадаваць будаўнікоў камунізму. Што ў выніку? Амаль што нічога. Меладрама з даведкамі. Простаму глядачу замінала прымусовая асвета, а камуністычным ідэолагам не хапала аіду. Творцаў стужкі ў дадатак абвінавацілі ў некрытычным выкарыстанні нямецкіх аналітычных методык. Скончылася добра. Фільм проста закрылі, а маглі б і аўтару расстраляць. Аднак крочым далей. Нас чакаюць Маскаль Каліноўскі і супермоцны бальшавік. Кіна няма. Неблаганадзейную прастытутку зняў пачатковец у рэжысуры актор Восіп Фрэйлі. А вось гістарычны блокбастер Кастусь Каліноўскі вырабіў 27-му сапраўдны мастадонт Владзімір Гардзін. Як шмат хто ў раннім савецкім кіно, ён прыйшоў з дарэвалюцыйнай камерцыйнай індустрыі. Рабіў жахлівае і слязлівае, перакладаў быў на кіношную мову Толстого і Тургенева, ды знянацку трапіў у цэнтр фармавання камуністычнай версіі беларускай свядомасці. Савецкая ўлада будавала Беларусь на сваіх умовах. Супраць царызму можна,
Супроць Масквы ў галаве ніяк. Мова акі сярод сваіх. Вышыванкі можна. А вось каб Каліноўскага граў беларус ніколі. Вось вам маскоўскі суперстар Мікалай Сіманаў. Маскоўскі ж рэжысёр. Зробім вам легенду пра гераічнага беларусіка, якая ж гістарычная праўда. Гэта ж кіно. Акурат такім чынам, у фармаце цэнтравых інтэрвенцый, значна пазней у Анастасію Слуцкую трапіў расійскі стриптизер Тарзан. А ў Масакру чувак серыялу казаў. Зрэшты, Масква дагэтуль вызначае магчымае і немагчымае для белкульту. Як кажуць мастакі, no news from Belarus. У Каліноўскім перастрэліся две моцныя плыні. Камерцыйная чуйка рэжысера Гардзіна і міфалогія нацыянальнага вызвалення. Штампы тагачаснай поп-культуры сышліся з легендамі свабоды. Мовай прыгодніцкага кіно вырашылі распавесці пра класавую барацьбу. Вясёлыя сяляне супраць клятага царызму і польскіх паноў, а з імі бацька Каліноўскі скача, б'ецца ды смеецца, як той Дуглас Фербенкс з амерыканскіх кіношак. Зрэшты, чырвоны экшн выраблялі і раней. Яшчэ ў 23-м выйшла стужка «Чырвоныя дзебаляты». Пра 40 год яе рэмейкам адбыліся неўлонныя мсціўцы. А вдоль дороги мертвые с косами стоять. Але Гардзін ўсё зрабіў па-багатаму. Падмацаваў нягеглы сюжэт харэаграфічнай пластыкай, баляванняў і бойка. Замест гістарычнай постаці бачым выяву палявога камандзіра неўцямных паводзін. Цалкам штучны сцэнар пазбавіўся нават умоўнай адпаведнасці рэальным падзеям, акрамя паразы паўстання і надыходу карніка. Калі шчыра, кіно магло звацца «Грышка свінапас», ці «Мішка ліхадзей», ды як заўгодна, бо ад Каліноўскага тут адзіная шыльда, а яшчэ аркуш мужыцкай правды. Дзякуй, хоць уладарку паказалі. Кастусь Каліноўскі увасобіў каланіяльны падыход да беларускасці, засваенне, падпарадкаванне, дэвальвацыя. З ахвярных ваяроў зрабілі лёгкі комікс з голымі дупамі, місцерка напалам з Індіанай Джонс. Уйду я, Нестерка. Брошу все и уйду. Авантурны складнік відавочна пераважыў трагедыю нацыянальнага паўстання. Так паўстала узорная схема савецкіх часоў, беларускае кіно, у якім няма Беларусі. Кіна няма. Тут была свая логіка, дзяржаўны інтарэс. Пасля рэвалюцыі ў рукі бальшавікоў трапіла бязмежная краіна, за якой трэба было нешта рабіць. Застрашаць альбо спакушаць, кінавая творчасць непазбежна сыходзіла ў прылады чырвонага рэжыму і працавала як рэсурс уплыву на слаба адукаваных грамадзян новага ладу. Кіно шукала новы стыль, на кароткі час тренд вызначалі фармалісты. У 29-м з'явіўся кастрычнік Эйнштэйна, арсенал Даўжэнкі, чалавек з кінаапаратам Вертава, а таксама у агні народжанае адбел Дзяржкіно. Прадукт цалкам адпаведны тагачаснаму фасону. Прадказалі, што амбітны праект даверылі дэбютанту. Владзімір Корж-Саблін тады яшчэ не паспеў назбіраць творчых штампаў і адцягнуўся па поўнай. Як? Пра гэта зараз і пойдзе гаворка. Пра сюжэт лепш адразу забыцца, бо пераказаць яго цалкам немагчыма. Лёгікі няма, ёсць глючная гераічная містэрыя. Сяляне стагоддзямі маляўніча пакутаюць пад прыгнётам разнастайных ворагаў. Шукаюць папараць кветку, скажуць праз вогнішча, ворагі ўсе на адзін твар чыстымі разоннікі. Ніадкуль прыходзіць волос бальшавік. То вырашае ўсе пытанні, бо за ім моц, праўда і чырвоная армія. Ад злодзеяў застаюцца толькі тэпці, а з вогненнага супрацьстаяння дзіўным чынам вырастае савецкая Беларусь. Гучыць дзіўнавата, але тут ёсць свой сэнс. Бо ў агні народжана не мастацкі твор, а штучнае прапагандысцкае выказванне. Высокотэхнічны сеанс калектыўнага гіпнозу. Вабіць вока, мільгазіць метафорамі, гуляецца з мантажнымі стыкамі, падвойнай экспазіцыяй да іншымі маднявымі на той час штучкамі. Каб ты пабачыў, прывіеў, а потым сам не зразумеў, што гэта было. Так працуе поп-культура, альбо палітычная агітацыя. Фільм выявіўся вельмі своечасовым акурат тады, у 29-м,
у Беларусі пачалі душыць беларусізацыю. У 21-м яна выглядала магістральнай дзяржаўнай палітыкай, але праз ужо 8 гадоў беларуская мова сталася зброяй варожых нацыянал-дэмакратаў і спатрэбілася тэрмінова давесці народу, што беларускасць падзелена на сваю і чужую. Свая гэта усмешлівы бальшавік, а чужая паскудны булак Балаховічуся гэтай сапегі з гдымінамі. Огненароджаная першы беларускі псіхадзел на дзяржзамову і пачатак доўгай нізкі спробаў спалучыць аўтарскі почерк з ідэйнай чысцінёй. Што ў выніку? 3 вымярэнні белкіно: жарсці, экшн, прапаганда. Стартавы накід будучай кінавай творчасці. Дзе гэта ўсё здабыць? Глядзіце спасылкі пад гэтым відэа. Што далей? Эпізод 2. Трывожныя 30-е. Гроі дыктатараў, мядзведзі з кантрабандыстамі ды святар з кулямётам. Глядзім далей. Як той казаў, лайк, шэр, рэпост. І не пераключайцеся. Пакуль.